як часта нашыя продкі глядзелі ў неба, што вабіла іх у гэтай поўнай зораў чорнай бездані, якім яны бачылі свой сусвет і што было арыенцірам у іхным жыцці. Гэты самабытны, спрадвеку акружаны непраходнымі лясамі і багністымі балотамі край заўсёды вабіў да сябе падарожнікаў. Дзякуючы этнографам і краязнаўцам 19 стагоддзя, якія выпраўляліся ў экспедыцыі ў глыб нашай зямлі, сёння мы можам наблізіцца да касмалагічных ведаў нашых айцоў і дзядоў, што аднойчы здаваліся безваротна страчаны. Яшчэ ў 19 стагоддзі некаторыя даследчыкі старажытнага календару народаў свету звярнулі ўвагу на тое, што ў паўночных краінах надта зручна лічыць і вызначаць час. Перадусім, больш нідзе так доўга не застаецца адкрытым зорнае неба, і больш нідзе так яўна не падзяляецца год, як у нашых шыротах. Сонца заўсёды лічылася адной з найважнейшых нябесных свяцілаў, па якому наш з вамі продак вельмі дакладна вызначаў канец году і ягоны пачатак. Прыгадваю дзеда Міхала, дзеда маёй жонкі, які жыў на Слонімшчыне, Гродзенскай вобласці. Чалавек, які не ўмеў чытаць і пісаць, але меў навыкі чытання прыроднай кнігі. Скажам, выйдзе он уначы на двор, гляне на неба, на зорнае неба, скажа, колькі зараз часу, якое надвор'е будзе заўтра, даваў прагноз і на месяц, і на будучы год, даваў прагноз на ўраджай. Паўтаруся, ў любую частку ночы ён мог па зорах вызначыць, колькі часу. Не ўмеючы лічыць, як людзі звычайна, так, пісаць лічбы і складваць, ён лічыў на гароху, які замяняў яму лічыльнікі. Інакш кажучы, яго навука мела прыродны характар. І ў многім такое валоданне прыроднымі таямніцамі мне нагадвае той тып цывілізацыі, які быў развіты у Лацінскай Амерыцы, у цывілізацыях майя або ацтэкаў, якія таксама трымаліся у сваіх інтэлектуальных пошуках, таксама больш пільнаваліся аўтэнтычных зямных законаў. Чалавека заўсёды вабіла таямнічасць начнога неба. Зоркам, сузор'ям беларус даваў свае мясцовыя імёны. Вялікая мядзведзіца, што мела назвы воз, вазок, карэц, арыентуе на поры года. Арыён, альбо касар, матавіла служыць для вызначэння часу ночы. Аднак для вызначэння летняга сонцастаяння быў патрэбен вельмі дакладны інструмент. Арабскі падарожнік 10 стагоддзя Масуддзі у сваіх надпісах пакінуў сведчанне таго, што ў нашых продкаў былі адмысловыя драўляныя абсерваторыі. Гэтыя своеасаблівыя храмы ствараліся такім чынам, каб можна было не проста назіраць за сонцам, але фіксаваць магічную сувязь між нябеснымі свяціламі і пераменамі, што адбываліся ў навакольным свеце. Цягам доўгіх назіранняў была распрацавана сістэма, якая дазволіла чалавеку прыадчыніць закон прычынна-выніковай сувязі. Яшчэ ў дзяцінстве мне даводзілася наведваць возера Янова ці Янова, як яго часам называюць. І тады я не задумваўся ні пра сэнс назвы возера, а Янова ці Янова – это, безумоўна, намёк на абрад купалля, які тварыўся на берагах гэтага возера. І не зважаў на групу камянёў, якія, здавалася, раскіданыя былі на беразе возера у хаатычным, здавалася б, парадку. Як пэўна, і жыхары возера не звярталі ўвагі на гэтую групу. Толькі моладзь звяртала ўвагу тады, калі па-свойму у традыцыях неапаганства азначала абрад купалля на тым самым месцы, на якім, пэўна, азначалі яго і продкі. Як вядома, першую увагу на геаметрычнае размяшчэнне камянёў звярнуў археолог Ляўкоў, які адзначыў, што камяні размяшчаюцца ў пэўным парадку, у пэўнай сістэме.
І тады распачаліся плесціся, распачаліся віцца вакол гэтага помніка, мегалітычнага помніка, як сёння лічаць навукоўцы. І праўдзівыя версіі, праўдападобныя версіі, навукова-падобныя версіі і версіі фантастычныя. Накшталт таго, што это быў каменны каляндар, это, безумоўна, найбольш верагодна. Каменны гадзіннік, што это была частка ахвярніка, это таксама, безумоўна, так. І накшталт таго, што это было нешта накшталт абсерваторыі, ці нават знаку для касмічных караблёў, якія прыляталі ці маглі прызямляцца ў пракаветныя часы над гэтым мегалітычным помнікам. У 1987 годзе падчас геалагічнай экспедыцыі, якая праходзіла на Полачыне, было заўважана, што непадалёк ад вёскі Бікульнічы неяк дзіўнавата ляжаць камяні. Першае даследаванне выявіла, што сваім месцапалажэннем камяні ўтваралі вялікую літару «П». Калі ўстаць у цэнтры каменнай літары і паглядзець у бок, дзе яна адкрыта, мы ўбачым гару Валатоўку, якая знаходзіцца па другі бок возера. Ці не з'яўляецца гэты пагорак своеасаблівым арыенцірам, за які ў дзень летняга сонцастаяння хавалася сонца? З вами былі на беразе этого озера і з цяжкасцю дадалі, што это літара «П». Вот зверху літара выразна вымалёўваецца. Гэта магла быць яшчэ частка амфітэатру. Гледачы сядалі па краёх гэтага помніка у цэнтры амфітэатру, і погляды іх скіроўваліся на другі бераг возера, дзе размяшчаўся самы вялікі камень, на месцы, якое называлася Валатоўка альбо Таўкачоўка, месца, дзе адбывалася рытуальнае спаленне смалянога кола, можа быць і рытуальнае ахвярапрынашэнне, і месца, на якім мальцы з Полацка і ў 20-м, і 21-м стагоддзі спальваюць аўтамабільныя пакрышкі. Паглядзіце, трансфармаваўся язычніцкі звычай. Пакрышкі пакрышкамі, але ўсё адно гэта знак салярны, ўсё адно это кола, ўсё адно это паўтарэнне старога звычая, толькі мадэрнізаванае. Я так думаю, что может тут кто-нибудь из космоса коли был. Может, тут была возвышенность большая, это теперь затопилось озерами. И камни это положили ж люди. Вот какая же это была техника, как так положить. И П, и У, и высечь, что и полумесяц. Ну, кто это мог так сделать? В свое время, видно, тут была другая цивилизация. Вот так. У Вялікай Брытаніі самым знакамітым мегалітычным збудаваннем старажытнай Еўропы з'яўляецца Стоунхендж. Гэты відовішчны комплекс камянёў дазваляў вызначаць дні летняга і зімняга сонцастаяння, сачыць за рухам сонца і месяца, а таксама прадказваць іхнае зацьменне. Лічылася, што ў Беларусі нічого такого падобнага з камянёў, як, напрыклад, у Великабрытаніі Стоунхендж няма, і таму, маўляў, тут розныя нацяжкі і ўсё такое. І ўвогуле скептыкі слаба верылі, што магчыма нейкія збудаванні тыпу першабытнай абсерваторыі. Для большасці насельнікаў заходняга свету Стоунхендж – это экзотыка. Гэта ў нейкім сэнсе знак нацыі. Это помнік, каля якога можна сфатаграфавацца і здымкі павесці на ўспамін. Але, напэўна, менш за ўсё гэта кніга, гэта грамата, гэта тэкст, гэта таямніцу, якую трэба дэшыфраваць, якую трэба расчытаць. Над гэтым феноменам павінны шчыраваць спецыялісты. Хаця у той жа час мы гаварылі пра тое, што таямніцы нашай зямлі, яны
Да гэтага часу нават і не раскручаны як след, нават не ўведзены ў свет камерцыі і прагматыкі. Мы не маем той выгоды ад нашых таямніц, ад нашых лабірынтаў, ад легендаў пра Цмока ў возеры, Нішчанда, ад каменнай абсерваторыі на возеры Янова-Бікуніча, які мае свет прагматычны. Гэтаму таксама трэба вучыцца. Чым больш пра помнік ведаюць у свеце, тым больш ён прыцягвае і ўвагу навукоўцаў таксама. Пасля правядзення навуковых падлікаў і вымярэнняў, якія зрабіў беларускі астраном Уладзімір Ларыёнаў, стала вядома, што гэты каменны комплекс ёсць нішто іншае, як старажытная абсерваторыя. Згодна меркаванням навукоўцаў, гэтае збудаванне выкарыстоўвалася яшчэ ў дахрысціянскую пару і дапамагала нашым продкам вызначаць самую кароткую ноч і прыход самага доўгага дня, пачатку астранамічнага года. Для беларусаў гэта была найважнейшая падзея, бо ад каляд і да купалля сонца ўвесь час было ў стадыі ўзыходжання. Павялічваўся дзень, сагравалася зямля, адраджалася прырода. Нарэшце, у дні летняга сонцастаяння ўсё гэта дасягала свайго найвышэйшага апагею. Адной з сваіх вандровак я аглядаў узбярэжжа возера Янова і на паўночным яго беразе, недалёка ад вёскі Турэц-другі, неспадзявана знайшоў гарадзішча, на якім жылі ў першабытны час людзі. У сувязі з гэтай абсерваторыяй, а часткова неяк самастойна, я вырашыў правесці невялікія раскопкі на тым гарадзішчы. І выявілася, што на гарадзішчы культурны пласт вельмі тонкі, усяго каля 16 сантыметраў. Это значыць, інтэнсіўнага жыцця там не было. Доля ў мацерыку гарадзішча было мноства ямаў, прытым ямы былі надта вычварнай формы, вось такія. Пасля адкрыцця старажытнага гарадзішча жалезнага веку, гары Гарадзец, Эдвард Зайкоўскі пачаў трымацца іншай версіі, па якой быў утвораны гэты каменны комплекс. Прыналежнасць гэтай старажытнай абсерваторыі да святкавання купалля не знайшло свайго пацверджання і пры апошніх вымярэннях археолага. Як аказалася, рэальны азімут заходу сонца над Валатоўкай не супадае прыблізна на 2 тыдні. Гэта пацвердзіла і група даследчыкаў з гомельска-астранамічнага клуба «Цырус». Праўда, заход сонца супаў з лініяй, высечанай на адным з камянёў. Справа ў тым, што сваёй адкрытай часткай, это літара «П», нацелена слупамі, так бы мовіць, літары «П», нацелена на паўночны захад, а вось перакладзена якраз ішла па лініі, нацеленай менавіта на гарадзішча. Ну, але высветлілася, што ў тых шыротах, возера Янова знаходзіцца на шыраце 55 градусаў 15 хвілінаў, сонца на купальня па такому азімуту не ўзыходзіць, як нацелена перакладзена літары «П» на гарадзішча, а ўзыходзіць ўсё-такі трошкі ўсходняй. Гэта лінія назіранняў з перакладзенай літары «П» на гарадзішча. Яна была звязана не з купальнем, а з іншым святам, якое адбывалася трошкі раней. Но мне, как патриоту Полаччыны и неоромантику, мне не хочется быть скептиком. И мы с вами бачили на поверхні камянёў рысы, якія былі хутчэй за ўсё нанесены чалавечай рукой рыскі і таямнічыя знакі. Апроч таго, мы пабачылі, што некаторыя камяні маюць правільную, слушную геаметрычную форму і нагадваюць
такія геаметрычныя целы, як паралелограм, куб, шар, і нават піраміда, і на піраміда, пяцігранная, і нават тетраэдр, унікальнае геаметрычнае цела з 4 гранямі, дастаткова рэдкае, якое, відавочна, мае эзотэрычную сакральную прыроду, скарыстоўваецца падчас магіі. Сонца – Божае вогнішча, круглае і так здорава пячэ, што перад ім ад нашага боку Бог паставіў вялікае круглае шкло, такое, якога людзі не зробяць. Сонца паказуецца малым для таго, што оно вельмі далёка, так далёка, што як бы пазвязваў у адну нітку у найбольшым сяле ўсю пражу, што бабы прадуць за ўвесь год, то яшчэ б не хапіла да сонца. По такому азімуту, каля 52 градусаў, яно магло ўзыходзіць або недзе за месяц да купальня, або праз такі тэрмін пасля купальня. І я тут вырашыў пашукаць у народным календары, якія значныя святы, звязаныя са святым Янам, ёсць у тыя перыяды. Праз месяц пасля купальня, у ліпені, таких буйных святаў у годар Яна або Івана няма. За месяц да купальня, у 20-х числах траўня, сапраўды такое свята ёсць. Гэта свята у годар знаходкі галавы Яна Прадцечы, да гэтага дня святога Яна. Як часта мы з вамі сёння узіраемся ў неба? Ці разумеем мы закон нябесных свяцілаў так, як некалі гэта разумелі нашыя продкі? Ці можам мы без календару вызначыць час для прыняцця важных рашэнняў у сваім жыцці і жыцці сваіх родзічаў? Навогул, ці існуе залежнасць чалавека, ягонага дабрабыту і здароўя ад хады вечна зменлівага сусвету? У Вацлава Ластоўскага у 20-е гады вышла такая аповесць «Лабірынты». Это я б аднёс да жанру аповесці гіпотэзы. Там просто форма аповесці выкарыстоўвалася аўтарам для выказвання сваіх поглядаў па гісторыі старажытнай культуры. Як вядома, Ластоўскі паэтызаваў старажытную культуру каравічоў. Дык вось там адзін з яго герояў паведамляе, што на востраве Богінскага возера, это ў сучасным Браслаўскім раёне, яшчэ ў 19 стагоддзі захоўвалася, як там напісана, старой веры бажніца, у якую праз вакенца промень сонца падаў роўна ў поўдзень. І што это бажніца была потым узарвана царскімі войскамі ў час задушэння аднаго з паўстанняў. Доўгі час гісторыі духоўнай культуры ў нас не аддавалася належнай увагі. Калі вывучалі, то найперш матэрыяльную культуру, развіццё прадукцыйных сіл, як любілі казаць. Камяні натхнялі літаратару. У Якуба Коласа, у яго казках жыцця і іншых творах разгорнутая цэлая філасофія камянёў. У прыватнасці ёсць вобраз каменя, які здаваўся вечным. Ён вечна трапляўся людзям на дарозе. Людзі аб'язджалі яго, людзі натыкаліся на яго уначы, разбівалі ілбы, і всім здавалася, што камень гэты вечны. Але і аднойчы гэты вечны камень взяў ды рассыпаўся, невядома чаму. Недарэмна першы апостол, евангельскі апостол, быў названы Пятром. Пры гэтым падкрэслівалася, як яго трываласць, надзейнасць. Ты будзеш каменем у падмурку евангельскай царквы. Але прыйшоў час, і Пётр таксама праявіў пэўную слабасць. Мы памятаем гэты эпізод, які ён тройчы
за ноч до того, як приспявалі пеўня, адрокся ад збавіцеля. Ось такая дваістая прырода камянёў была адзначана чалавекам. З аднаго боку трываласць, непарушнасць, з іншага боку пэўная крохкасць і паслухмянасць, паколькі чалавек узводзіў з камянёў камяніцы, будаваў муры, чалавек высякаў на ім надпісы, тварыў петрогліфы. Аднак не толькі пісьменнікі і паэты мелі здольнасць чытаць па камянёх мапу сусвету. Беларускі мастак Язэп Драздовіч назіраў за жыццём на іншых планетах, не карыстаючыся тэлескопам. Ён быў сведкай падзей, што разварочваліся далёка ад зямлі. На ягоную думку, там няма месца страху і несправядлівасці, чаго ўдосталь народнай зямельцы. Драздовіч проста бачыў зямныя праявы, мары і нязбытныя ідэі на іншых планетах. Яму здавалася, што ён дакладна ведаў, што магло адбывацца на Сатурне або на Марсе ў любую хвіліну. Крыўская цывілізацыя, пра якую казаў Вацлаў Ластовскі, то там, то сям абарочваецца новымі знаходкамі. І тая знаходка, пра якую вы казалі, ізноў-такі паказвае на жывучасць традыцыі гэтай старой цывілізацыі. І ў той жа час на яе пакрыёмнасць. Адна з асаблівасцяў полацкага менталітэта, беларускага менталітэта, тая, якая не спрыяе хуткаму ўваходжанню нашай цывілізацыі у прагматычны свет, можа быць, это і добра нават. Гэта традыцыя пакрыёмнасці, прыхаванасці. Беларусы не спяшаюцца паказваць свету свае таямніцы. Можа быць, баяцца, што часам нехта захоча іх пазычыць, скажам. Кіне нядобрае вока на іх. Гэта старая гістарычная звычка трываць свае таямніцы прыхаванымі ад чужого вока. Але 21 стагоддзе прымушае памалу з гэтай звычкаю развітваецца. Каменне, якога шмат раскідана па ўсёй Беларусі, гэта нешто іншае, як зачараваная зямля, людзі, жывёлы, пні, спечаныя хлябы. Што гэта так, відаць з таго, што многія камяні захоўваюць формы нейкіх рэчаў, а таксама з таго, што любы камень, перапалены ў лазніці восенню на каменцы, у печы або на вогнішчы, спачатку пераўтвараецца ў жарству, а потым, паступова драбнеючы, яднаецца з зямлёй. Ляжыць сабе чалавек на зямлі ды ўзіраецца ў неба, шукае сваю зорку. Кожны чалавек мае сваю зорку, а Бог на небе творыць штораз новыя, каб было пораўну і зорак, і людзей. Зоркі ёсць не толькі вельмі светлыя, да і цямнейшыя, а то і зусім цёмныя. Калі зорка падае з неба, то грэшнік памірае.